Дрыбін не збіраецца адмаўляцца ад ідэі стварэння самага вялікага ветрапарку ў Магілёўскай вобласці. Колькасць ветраэнергетычных установак тут на сёння самая вялікая сярод іншых раёнаў. Ветракі размясціліся на трох пляцоўках у райцэнтры і каля аграгарадка Пудаўня. Усяго іх 13. Гэта вынік двух інвестыцыйных праектаў, якія зараз ажыццяўляюцца ў Дрыбінскім раёне ў сферы альтэрнатыўнай энергетыкі. Іх рэалізоўваюць прыватныя прадпрыемствы. Сумарны аб'ём інвестыцый складае 70 мільярдаў рублёў. Агульная магутнасць ветраўстаноў более за 18 мегаватт. У планах на ближайший час установка еще трех ветрогенераторов. И они разместятся каля вёскі Преображенск. Для развития этого направления в районе у нас вот специально были созданы инвестиционные площадки, которые по 10-му декрету президента дают инвесторам определенные налоговые льготы. Ну а нам в перспективе, конечно, по реализации инвестиционных этих проектов дополнительно в бюджет района будут поступать неплохие налоговые доходы.